Добрый день! А ці ведаеце вы, што аграгарадку Мураваная Ашмянка была заснавана друкарня у маёнтку Ашмяна Мураваная, уладальнікам Дарагастайскім. У пачатку 16 стагоддзя яна ўваходзіла ў склад велізарных зямельных уладанняў Аляхновічаў Дарагастайскіх. Па адных звестках, друкарня была заснавана Мікалаем у 1590 годзе. Пра заснаванне друкарні Мікалаем Дарагастайскім згадвае Часлаў Янкоўскі, які піша, што менавіта Мікалай у сваім маёнтку Ашмяна Мураваная пабудаваў кальвінскі збор і пры ім залажыў друкарню, дзейнасць якой у далейшым значна развіў яго сын Крыштаф, але з якога часу і як доўга яна існавала, дакладна невядома. У сярэдзіне 19 стагоддзя будынак друкарні перарабілі пад палац. Дабудавалі другі паверх, ад старога будынка застаўся склеп і цагляныя сцены першага паверха. Сёння ад палаца засталіся адны руіны, па якіх цяжка вызначыць архітэктурны стыль. Дах адсутнічае, першы паверх амаль цалкам увайшоў у зямлю. Паўсюдна разрасліся кусты і дрэўцы. Усе скляпені абваліліся, пахаваўшы пад сабой уваход.